У дзяцінстве, калі трапляў у цырк на працу геніяльных ілюзіяністаў, якія паказвалі свае цуды, заўсёды хацеў разабрацца, як яны гэтае чарадзейства робяць. Памятаеце сеанс чорнай магіі з разаблачення? Сёння, сябры, пакажу вам такі сеанс чорнай магіі, а бонусам запрашу на творчую кухню чарадзея. Як робяцца шэдэўры. Шэдэўры на ўсе часы з высокай стаўкай у гэтай гульні між жыццём і смерцю, між розумам і вар'яцтвам, між глыбока ірацыянальным натхненнем, адкуль яно прыходзіць, куды нас заводзіць і абсалютна рацыянальным спосабам вытлумачыць усё. Тым больш, калі загадкі гэтыя вечныя. А што з таго боку жыцця? А ці ёсць ён гэты іншасвет? А ці можа гэты іншасвет падаваць сігналы нам жывым з гэтага боку? Прывітанне, сябры, з вами Андрэй Хаданович, і сёння пагаворым пра паэтычнага мага Эдгара По. І, магчыма, вяршыню яго творчасці знакаміты верш «The Raven» – «Хрумкач». Верш, які перакладзены на сотні моваў. Верш, які існуе ў сотнях варыянтаў. Верш, на які пісаліся сотні пародый і перайманняў. Верш, чыю загадку хто толькі не разгадваў, ды так да канца, здаецца, і не разгадалі. То, можа быць, атрымаецца зараз у нас. Дзяліцеся гэтым відэо, стаўце падабайкі, калі вы ў бяспецы, і незалежна ад таго, дзе мы, будьма з літаратурай, будьма з найлепшай літаратурай свету па-беларуску. Запрашаю ў псіхадэлічнае падарожжа. Эдгар По, альбо Эдгар Алан По. Кароткае 40-гадовае жыццё. Жыццё, авеянае нешчасцямі, трагізмам, навальніцамі, часам насустрач якім ішоў сам творца. Амерыканец, якога недаацэньвалі ў Амерыцы. Кажуць, няма прарока ў сваёй айчыне, адкрылі яго па-сапраўднаму ў Еўропе, і слава вярталася да яго на радзіму ўжо пасля смерці, бумерангам. Творца, які за пару дзесяцігоддзяў зрабіў столькі адкрыццяў, што хапіла б на некалькі краінаў і некалькі пакаленняў пісьменнікаў. Творца, які за кароткі час зрабіў з амерыканскай літаратуры, тады яшчэ правінцыйнай, пераймальніцкай, другаснай у дачыненні да ангельскай, літаратуру модную, літаратуру прагрэсіўную, прывабную ва ўсім свеце. Зрабіў так, што ўжо не толькі амерыканцы шукалі найцікавейшага ў Парыжы, але і еўрапейцы зачаравана глядзелі ў бок Амерыкі. Эдгар По так у 2 словы правільней, чым у 3. Эдгар Алан По. Бо Алан гэта не другое імя, а, можна сказаць, другое прозвішча. Эдгар По рана застаўся сіратою, яго памерла маці, у яго рана знік бацька, выпарыўся ў невядомым кірунку, і ён і яна былі вандроўнымі акторамі, а 3-гадоваму хлопчыку далі прытулак у сваёй сям'і Фрэнсіс і Джон Аланы. Фрэнсіс у хлопчыку душы не чаяла, але яна рана памерла. З Джонам Аланам, айчымам, адносіны не склались. Хлопец заўсёды адчуваў сябе не своечасовым, не ка двару, а лішнім у гэтым прагматычным амерыканскім грамадстве. Пачуваўся гэткім арыстакратам духу, гледзячы звысаку на рэальнасць, якая яму не падабалася. Але ці падабалася б яму якая-небудзь іншая рэальнасць? Кажуць, характар ён меў непросты. Джентльменскага апломбу дадала ранняя ангельская адукацыя. З 6 па 11 гадоў хлопчык жыў у Англіі і выхоўваўся ў закрытых школах, як у Лондоне, так і па-за ім. Потым гэтая змрачнаватая атмасфера з старажытным будынкам, з суровай дысцыплінаю і з 1001 спосабам гэтую дысцыпліну парушаць адбілася ў апавяданні Уільям Вільсон. Хлопец мала з кім мог ужыцца. Вучыўся ў Вірджынскім універсітэце і за першы год нарабіў столькі картачных даўгоў, што мусіў быць звольнены. Пад чужым іменем служыў у войску, каб неяк знайсці сродкі на існаванне.
Потым нейкі час вучыўся ў Вэст-Пойнтскай вайсковай акадэміі. Мусіў 5 гадоў, але хутка зразумеў, што не можа існаваць з гэтым, і тады пачаў сістэматычна парушаць дысцыпліну і быў таксама з яе звольнены. Вельмі рана пасварыўся і назаўсёды разышоўся ў жыцці з айчымам. Досыць рана прыйшоў да неабходнасці карміцца, зарабляць на хлеб сваім пером. Рана адкрыў, што гэтае перо можа быць лёгкім і таленавітым. Магчыма, першы ў Амерыцы літаратурны журналіст. Магчыма, найлепшы ў Амерыцы літаратурны крытык. Несумненна, самы зласлівы, самы злы ў Амерыцы літаратурны крытык. Сябры і людзі, якія сімпатызавалі Эдгару По, казалі пра мужнасць, пра нялёгкую справу гаварэння праўды, аб'ектыўнай крытыцы літаратурных творах, якія павінны быць крытыкаваныя. Злыя языкі прылепілі да Эдгара По цэтлік. Крытык з тамагаўкам, прафесійны забойца літаратурных рэпутацыяў. Эдгар По меў неабмежаваную фантазію і ніколі не меў праблем з тым, каб вынайсці сюжэт, прыдумаць гісторыю, альбо нават выклікаць да жыцця новы літаратурны жанр. Эдгар По – вялікі першаадкрывальнік у літаратуры. Так, Эдгар По вынаходзіць дэтэктыўны жанр. Сам ён называе гэта лагічнымі апавяданнямі. І вялікі паслядоўнік сэр Артур Конан Дойль будзе прызнаваць гэты ўплыў. Так, Эдгар По робіць першыя крокі ў навуковай фантастыцы. І потым вялікі Жюль Верн будзе таксама прызнаваць гэтыя ўплывы. Так, Эдгар По зрабіў адразу некалькі крокаў ад старога, добрага, старасвецкага, гатычнага жанру да новага псіхалагічнага трылера. І Говард Лавкрафт будзе ставіцца да яго як да папярэдніка. Конан Дойл на урачыстай прамове, прысвечанай юбілею Эдгара По, сказаў пра ягоныя заслугі так. Калі б кожны аўтар нейкага твору, у якім ён штосьці запазычыў з Эдгара По, уклаў 10-ую частку атрыманых за яго ганарараў у рахунак на помнік свайму настаўніку, можна было б збудаваць піраміду, вышынёй з піраміду Хеопса. А яшчэ Эдгар По быў не толькі практыкам у літаратуры, але і тэарэтыкам. Насіў у сабе літаратурнага крытыка, разважаў пра тое, як пісаць шэдэўры. Вырасшы як з калыскі з літаратуры рамантызму, ён адначасова пабачыў ягоныя недахопы. І як мог, імкнуўся гэтыя недахопы пераадолець. Слабое месца рамантызму – культ сляпога натхнення. Маўляў, творца толькі пасярэднік, а таму можна асабліва не парыцца, як пісаць. Маўляў, прыйдзе натхненне і само падкажа. Ані халеры, нічога ніякага, пярэчыў Эдгар По. Натхненне сляпы павадыр, а калі сляпы вядзе сляпога, ці не ўсе зваляцца ў яму, гэта мы добра ведаем. Таму Эдгар По стварыў свой варыянт рамантызму, рацыянальны. Паставіў на розум як універсальную інстанцыю контроля. Замяніў культ натхнення культам высокакласнага рамяства і веданнем усіх творчых таямніцаў свайго рамяства. Эдгар По не жадаў атрымліваць творчых падарункаў на халяву. Ганарыўся тым, што ўсё, што зроблена ў ягоных шэдэўрах, вынайдзена розумам. Степ-бай-степ, паслядоўна. Таму я сёння не толькі апавяду вам пра самы геніяльны твор Эдгара По, але і раскажу, як сам аўтар гэты геніяльны твор тлумачыў. Сеанс, паўтару, чорнай магіі з выкрываннем ад самога мага. Такім шэдэўрам на вякі зрабіўся верш «Крумкач». Верш, напісаны ў 35 за 5 гадоў да смерці. Верш, які выклікаў агульнаамерыканскую скандальную славу. Верш, пасля якога аўтар мог ездзіць па розных амерыканскіх гарадах з лекцыямі, расказваючы ашалелай здзіўленай публіцы, як ён свой шэдэўр напісаў. Вынікам такіх расказаў зрабілася эсэ
аўтакаментар «Філасофія кампазіцыі». Эсэ, у якім творца кідае выклік незразумеламу і ірацыянальнаму у творчасці, у якім аўтар сам хоча быць творцам, дэміургам і не прымае вышэйшай дэміургічнай інстанцыі над сабою у межах створанага сабой свету. Верш, які вядзе на тэрыторыю трагічнага і не да канца зразумелага. Творчы свет Эдгара По наогул песімістычны, а гэта адзін з ягоных найпесімістычнейшых, найбезнадзейнейшых твораў. Злыя языкі казалі, што аўтар, магчыма, упіваўся гэтым болем, знаходзіў у гэтым псіхалагічным мазахізме нейкі род суцяшэння, а аўтару было ад чаго шукаць суцяшэння. Ранняе сіроцтва, страта маці, трагічны шлюб з стрыечнаю сестрою Вірджынія Клем, якая была вельмі маленькая, калі ўваходзіла ў гэты шлюб, ёй было 13 гадоў. Але эпоха талерантна ставілася і да ранніх шлюбаў, і да жаніцьбы між кузэнам і кузінаю. Трагізм быў у тым, што жонка і стрыечная сестра доўга і безнадзейна хварэла, фактычна павольна памірала на вачах у Эдгара По, які наогул цяжка трымаў псіхалагічныя ўдары. Таму творца перажывае эмацыйныя зрывы, творца зводзіць блізкае знаёмства з алкаголем, творца ператварае уласнае жыццё і жыццё навакольных, найперш добрага анёла, сваёй цешчы, мамы Вірджыніі Клем, ператварае гэтыя жыцці ў пекла. Увогуле, чытаючы пра жыццё Эдгара По, трэба ўспрымаць пэўныя легенды крытычна. Вострае перо прынесла пісьменніку шмат ворагаў, якія як маглі, так агрызаліся і помсцілі. Пасля смерці пісьменніка знайшоўся пакрыўджаны канкурэнт, які адпомсціў яму пасмяротна, стварыўшы фальшывую легенду, часам згусціўшы нешматлікія праўдзівыя факты, перабольшыўшы, а часам проста узвёўшы на Эдгара По беспадстаўныя паклёпы. Так, пасля смерці пісьменніка шырокая публіка не сумнявалася ў тым, што ён быў наркаманам. Гісторыя высмактаная з пальца. З алкагалізмам таксама не ўсё адназначна. Пісьменнік хутчэй меў непераноснасць і балюча рэагаваў нават на мізэрныя дозы алкаголю. Адсюль няшчасці, якія падпільноўвалі яго не раз. Усю сваю творчасць пісьменнік паляваў на прыгажосць, узнёслую, далёкую ад пошлага прагматычнага амерыканскага жыцця. І ўсю сваю творчасць пісьменнік культываваў гэтую прыгажосць у звязцы з трагізмам. Прыгожае не можа быць шчаслівым. Сапраўдная паэтычная гісторыя мусіць быць трагічнай. Колькі тут трагічнага аўтабіяграфізму, колькі тут літаратурнай сістэмы, мяркуйце самі. Але пісьменніку належыць формула. Смерць прыгожай жанчыны, найпрыгажэйшая ў свеце тэма. Так, напраўду, Эдгар По напіша не шмат паэтычных шэдэўраў, усяго некалькі вершаў, але кожны з гэтых вершаў так ці іначай будзе ствараць экзатычны, далёкі ад зямлі вобраз жанчыны-анёла пад прыдуманымі эфектнымі літаратурнымі імёнамі. Ленор альбо Анабель Лі альбо Улялюм. Усе яны занадта дасканалыя, каб надоўга затрымацца на зямлі. Таму тагасветная, небесная хутка забірае іх да сябе. А на долю іх земных каханкаў застаецца вечная хворая памяць, незагоеныя душэўныя раны, якія, канешне, Эдгар По культывуе ў сваёй творчасці. Вось, скажам, незагоеныя раны лірычнага героя, які блукае сам-насам з псіхеяю, то бок з уласнай душою, перажываючы незваротную страту сваёй Улялюм. Аднайменны верш у беларускім перастварэнні выдатнага паэта Олега Менкіна. Неба шэрым рыззём пасірочы навісала над лісцем сухім, над пакурчаным лісцем сухім. Быў кастрычнік, тужлівы і змрочны, у неласкавым годзе маім. Слаўся золкі туман нездароўчы, сеяў жудасць у лесе глухім. І далей. Гэтак я супакойваў псіхею, каб развеяць смугу яе дум, яе горкіх
і роспачных дум, як уперлася раптам алея ў склеп замшэлы, адкуль веяў сум, невыносная жальба і сум, мовіў я, хто ў тым склепе гібее, апавіты ў жалобу і сум. Адказала яна: улялюм, там магіла тваёй улялюм. І яшчэ далей, і ў слязах мы сказалі абое: ах, няўжо духі дрэў і вады, духі чулыя дрэў і вады, каб не даць нам сустрэцца з журбою, не хацелі пускаць нас сюды і наслалі сваёй варажбою з пекла зорку граха і бяды, з нетраў пекла сваёй варажбою зіхатлівую зорку бяды. Вы адчуваеце, у якую гатычную меланхалійную атмасферу незагойных псіхалагічных ранаў і траўмаў мы пагружаемся. Разам з тым, гэты свет меланхоліі і вар'яцтва, якое чарвіком знутры грызе чалавечую псіхіку, у Эдгара По ёсць асобны твор «Чарвяк пераможца» пра перамогу вар'яцтва над псіхічным здароўем. Усё гэта разам з тым зроблена ідэальнай паэтычнай формай. Можна сказаць, Эдгар По чэмпіён свету, прынамсі у 19 стагоддзі, у майстэрстве зрабіць з трагічнай гісторыі дасканалы вершаваны шэдэўр, дзе ўсё будзе прадумана, дзе кожная дэталька будзе служыць цэламу. Сам Эдгар По называў гэта тотальны эфект. Вось як ён фармулюе свой творчы прынцып. Калі ўжо першая фраза не служыць дасягненню адзінага эфекту, значыць пісьменнік ад самога пачатку пацярпеў паразу. Ва ўсім творы не павінна быць ніводнага слова, якое наўпрост або ўскосна не вяло б да адзінай задуманай мэты. Таму не здзіўляемся, што да твора пісьменнік падыходзіць як да найскладанейшай матэматычнай задачы. Напісанне кожнага шэдэўра Эдгар По ператварае ў складаны матэматычны рэбус, які геніяльна вырашае. Эдгар По, паэт, дзейнічае падобна да свайго літаратурнага героя, героя лагічных апавяданняў, дэтэктываў, Агюста Дюпена. Эксцэнтрычны папярэднік Шэрлака Холмса, Дюпен якраз звяртае ўвагу на тыя дэталькі, якія прапусцілі міма вачэй, міма вушэй іншыя людзі, найперш прафесійныя паліцыянты. А ён усё гэта супастаўляе і аб'ядноўвае ў сістэму. Гэтак жа дзейнічае Эдгар По. Давайте разам разбірацца ў эсэ «Філасофія творчасці» і выніку гэтага эксперыменту геніальным вершы «Крумкач». Як напісаць шэдэўр? Перш за ўсё трэба цвяроза ўсвядоміць, што павінна працаваць, што павінна прагаворвацца і на каго трэба зрабіць уплыў. Эдгар По робіць першыя крокі ў псіхалогіі творчасці, а таксама ў псіхалогіі ўспрымання. Хто тыя людзі, мы грэшныя, для якіх ствараюцца шэдэўры? Наша ўвага распыленая, у нас ёсць іншыя спакусы, мы не абавязкова заточаныя пад чытанне літаратурных шэдэўраў. Вось у вас, сябры, ёсць шмат альтэрнатыўных заняткаў, апроч чытаць літаратуру ці глядзець на Ютубе і агляды. Дзякуй, што вы зараз са мною. Таму першае патрабаванне да творцы – патрабаванне абмежаванага аб'ёму. Твор павінен быць кароткім, твор павінен быць прачытаны ў адзін прысест. Калі чытач на сярэдзіне загорне кніжку, а потым зноў мусіць яе разгарнуць, пісьменнік пацярпеў паразу. Першае ўражанне мацнейшае за другое. Таму, скажем, аўтар вялікай паэмы «Страчаны рай» Мілтан, альбо сам Гамер са сваёй «Іліады» і «Адысеі» аўтары кепскіх паэмаў. Як, запытаецеся вы? Гамер, Мілтан? Так, адказвае Эдгар По, гэта кепскія паэмы, але яны складаюцца з дзесяткаў і соцен добрых вершаў. Любы кавалак, які мы можам разгарнуць і патануць у гэтым
пакуль псіхалагічна гэта сваёй навізною, сваёй незвыкласцю уздзейнічае на нас. Але твор і не павінен быць занадта кароткі, бо інакш нашая эмпатыя, нашае спачуванне не паспявае разагнацца, чытач не паспявае дайсці да кропкі кіпення. Выснова Эдгара По – ідэальны аб'ём 100 радкоў. Менавіта такім каля сотні 108 радкоў і выйшаў ягоны Крумкач. Далей, выбар слушнай інтанацыі. Гумар, гэта кажа прыўкрасны гумарыст Эдгар По, досыць вульгарнае упрыгожанне для прыгажосці. Прыгажосць трэба спалучыць з сумам. Нагадваю вам пра вечны дасканалы сюжэт «Смерць прыгожай жанчыны». Менавіта ў філасофіі кампазіцыі прагучала гэтая формула, а яшчэ важней той, хто прыгадвае. Носьбіт незагойнай траўмаванай памяці. Лірычны герой, які, магчыма, хацеў бы забыць сваё каханне, але згодна з яшчэ адной формулай нельга забыць. Далей уважліва прадумаць усе прыёмы. Верш павінен быць дасканала інструментаваны, ідэальны падбор галосных і зычных, асанансаў і алітэрацый. Да рыфмаў трэба дадаць унутраныя рыфмы, а галоўнае, як бы гіпнатызуючае на чытача, суестае, называецца гэты прыём, як бы унушэнне, не столькі паэтычная камунікацыя, колькі мурашкі, якія падсвядома пачынаюць бегаць па нашым хрыбетніку, калі мы чытаем штосьці, што адбываецца паміж словаў. Дык вось, гэтая суестая, гэтая гіпноз-камунікацыя трымаецца на рэфрэне. Шаноўныя гледачы, вось тут не абражайцеся. Эдгар По мае на ўвазе пэўную лінівасць чалавечай псіхікі. Дзеля таго, каб да нас дайшло, каб мы пераняліся чымсьці, трэба разжываць. Трэба пэўную колькасць разоў паўтарыць адну і тую ж думку. А так наўпрост кажучы, забіць цвікамі нам яе ў галаву. Задоўга да рэкламы Эдгар По апярэджвае такую з'яву, як слоган. І ён вынаходзіць гэты ідэальны слоган-рэфрэн, падбіраючы самыя гучныя санорныя гукі. N, M, R, O. Усё гэта складваецца ў ангельскую слова-формулу nevermore ці nevermore, крышачку на амерыканскі лад. Ніколі больш. Моцны сэнс і моцная гукавая упакоўка. Nevermore, якое, калі уважліва прыслухацца, нагадае адну крылатую фразу «Memento mori». Памятай пра смерць. Але як паўтарыць гэтае nevermore энную колькасць разоў, каб чытач не падумаў, што з яго здзекуюцца? Адзіны спосаб, адказвае Эдгар По, укласці гэты рэфрэн у вусны неразумнай істоты. Скажам, птушкі, якая паўтарала б гэтае слово механічна. Адразу з'явілася думка пра папугая, але ж хіба папугай сябруе з меланхоліяй і трагізмам. У нейкі момант аўтар узважваў вобраз савы, але спыніўся на Крумкачы. Крумкач, які можа жыць больш, чым чалавек, які ёсць спадарожнікам воінаў смерці, які ў некаторых міфалогіях пасярэднік паміж светам жывых і светам мёртвых. Вось табе ідэальны вестун, якому можна задаваць пытанні на мяжы жыцця і смерці, ад якога можна чакаць весткі з тагасветнага, тым больш, калі ён умее размаўляць. Хаця б вымаўляць адно адзінае слова. Замешаць гэта ўсё на кантрасце, стварыць ідэальную атмасферу, ідэальны інтэр'ер, у якім усё будзе адбывацца. Эдгар По адмаўляецца ад ідэі лесу, поля, ад адкрытых нейкіх ландшафтаў. Не, усё будзе адбывацца ў замкнёнай прасторы, так слухачам, чытачам будзе лягчэй канцэнтравацца на галоўным. Чорны Крумкач і белы мармуровы бюст багіні Афіны Паллады, на які сядзе гэты Крумкач.
чорнае і белае, адушэўлёнае і неадушэўлёнае, памежны час, інтэр'ер кнігаў і старажытных манускрыптаў, у якіх занураны галоўны герой, спрабуючы пазбыцца сваёй тугі. Але кнігі і манускрыпты толькі ўзмацняюць гэтую тугу, падкрэсліваючы вечнасць нашых трагедый. Істотна, што Крумкач амерыканскі і гаворыць сваё невемо на амерыканскі лад, крышачку выразней у параўнанні з класічнай ангельскай, вымаўляючы гэтае «р». Так лягчэй прапусціць гэта праз дзюбу, пракрумкаць. Таму невемо амаль невермор. І ўрэшце твор, які пачынае пісацца амаль з канца. Кажуць, так праз гады будзе пісаць свае драмы японскі геній Юкіо Місіма, здымаючы пакой у гатэлі і выгукваючы фразу, якая зробіцца потым апошняй рэплікай п'есы. А потым драматург рухаўся да перадапошняй, перадапошняй і гэтак далей. Эдгар По вынаходзіць ключевую страфу. «О, вястун!» я ўсклікнуў. «Птушка просто ты, ці д'ябла служка, дзеля Бога, што справуе існым ад зямлі дазор. Адкажы, душы гаротнай, ці ўзляціць яна ў зіхотны райскі сад, да несмяротны, што завецца там Ленор, да святой, якой анёлы кажуць там цяпер Ленор. Крук пракрумкаў nevermore». Калі потым, кажа Эдгар По, мне прыйшлі ў галаву лепшыя строфы, я бы наўмысна іх аслабіў, каб не перабіваць гэтага наймацнейшага ўражання. Інакш кажучы, верш развіваецца ад слабейшых да ўсё больш і больш мацнейшых нотаў. Эмацыйны накал мусіць нарастаць. Найцікавейшая псіхалагічная інтрыга верша. Мы хутка зарыентоўваемся, што Крумкач можа адказаць адно слова. Невемо і невемо. Інтрыгу мусіць зрабіць іншае. Вынайсці, паказаць такога лірычнага героя, які даведзены да такой ступені роспачы, што пачынае усур'ёз уступаць у дыялог з Крумкачом. Калі адказ адзін і той жа, трэба ў правільным парадку задаваць пытанні, ад больш выпадковых, як бы па прыколе, да ўсё больш важных. Хто ты і адкуль, з якога пекла цябе занесла, Крумкач? Такое сабе несур'ёзнае стаўленне да сур'ёзнага. Потым лірычны герой будзе за гэтую паблажлівасць сурова пакараны. А потым сур'ёзнасць пытанняў нарастае. Ці здолею я сустрэцца са сваёй страчанай каханай? Калі не ў гэтым жыцці, то хаця б у ідэальным іншым. Адказ вы ведаеце. Ніколі больш. Калі я не здолею сустрэцца з маёй каханай, то можа штосьці ці хтосьці ў свеце дапаможа загаіць маю хворую памяць. Нейкі чарадзейны лек дазволіць забыць пра страту. Адказ вы ведаеце. Невемо, ніколі больш. Урэшце, калі і гэтае немагчыма і ўсё служыць майму праклёну з табой на бюсце палады на чале, то, можа, пайшоў бы ты, паляцеў бы ты на ўсе 4 бакі, пакінь мяне, калі ласка, у спакоі. І на гэтае пытанне вы ведаеце адказ. Невемо. Несур'ёзная гульня ператвараецца ў нас на вачах у складаную псіхалагічную пастку без выйсця. І яшчэ вельмі істотна, што гэты аўтакаментар «Філасофія кампазіцыі» называецца менавіта «філасофія кампазіцыі», а не «філасофія творчасці», як, скажем, непаслядоўна перакладаюць расейцы. Бо для Эдгара По важнае, што вершаваная гісторыя мае свой пачатак, мае свой канец, мае сваю сярэдзіну, мае свае неабходныя для псіхалагічнага напружання этапы. Скажем так, спачатку стварыць атмасферу трывогі, потым гэтая трывога згушчаецца, а потым дзесьці ў сярэдзіне гісторыі з кантрапунктам праходзіць як бы фальшывая палёгка. З'яўляецца гумарыстычны элемент. Крумкач, які ўваходзіць праз фортку, мае ў сабе камічныя элементы і герой усміхаецца. Але згадайце найлепшыя кінатрылеры.
Калі нам здаецца вельмі страшна, калі здараецца нейкая фальшывая трывога, а потым мы з палёгкай выдыхаем, бо ўсё не так страшна, дайце веры, вось з гэтай секунды і пачнуцца сапраўды страшныя рэчы. Такім чынам Эдгар По нагнетае атмасферу ў два этапы, у два трагічныя прыёмы з камічнай інтэрмедыяй у сярэдзіне. Здаецца, усе ўступныя неабходныя рэчы я вам апавёў. Застаецца хіба пахваліць папярэдніка, першага аўтара таленавітага беларускага перастварэння, згаданага ўжо паэта Олега Менкіна. Культавага паэта пакалення тутэйшых, можна сказаць, галоўнага паэтычнага перакладчыка свайго пакалення, якому удалося вельмі атмасферна перастварыць Крумкача. Паслухайце, неяк змрочным часам ночы, калі я заплюшчыў вочы, разбіраючы прарочы сэнс старых пажоўклых кніг, раптам стук пачуў праз стому, ціхі стук у дзверы дому, быццам нехта невядомы прыпыніўся каля іх. Гэта нейкі госць, я мовіў, прыпыніўся каля іх, там, каля дзвярэй маіх. Выдатны беларускі верш, пагадзіцеся, адзіны сур'ёзны закід, які можна зрабіць паэту, ангельска-моўнае nevermore, якое Менкін жыўцом ужывае ў сваім тэксце. Перад намі Крумкач паліглот, што стварае нейкі камічныя эфекты, трохі разбурае гэтую атмасферу трылера. Калі я думаў пра пераклад, для мяне было істотна знайсці нейкі беларускі рэфрэн і укласці гэта ў вусны Крумкачу. Але як ніколі больш блізка не рыфмуецца і не кладзецца ў гэтую гатычную вершаваную атмасферу. Найлепшым недаслоўным перакладам эквівалентам, што мне траплялася, было словазлучэнне «не вернуць», знойдзенае спачатку украінскім перакладчыкам Григоріем Кочурам, потым скрадзенае ў яго расійскімі перакладчыкамі. Але варта пашукаць нешта яшчэ. Нешта яшчэ, дзе ключавыя словы «remember» памятаць і «December» снежань таксама нейкім чынам рыфмаваліся, дзе б у чытача па хрыбетніку бегалі тыя самыя мурашкі, дзе таксама пасярэдзіне двух трагічных этапаў гісторыі была нейкая камічная інтэрмедыя. Перад тым, як слухаць маю версію, прапаную паслухаць арыгінал. Увамкнуўшы на Ютубе, скажам, ролік у выкананне знакамітага актора сэра Крістофера Лі, вядомага нам па ролі Сарумана. Крістофер Лі, які геніальна пад адпаведную музыку чытае Крумкача ў арыгінале. Звярніце ўвагу, спасылка на ролік ёсць пад відэо. Quoth the raven, nevermore. А цяпер наперад. Крумкач. Неяк поўначчу панылай я сядзеў, як над магілай, над пісьмёнамі расклаўшы старажытны стос папер. Раптам ціхі стук у дзверы, мае змрочныя кватэры разагнаў усе хімеры. Мабыць, нейкі візітэр, я падумаў, не хвалюйся, проста позні візітэр ля дзвярэй тваіх, павер. Тая снежаньская замяць назаўжды запала ў памяць, тень на сценах і не сцямяць прывід, таямнічы звер, і няма палёгкі ў горы. Вечным смутку палі норы, што цяпер зіхціць, як зоры з вышыні нябесных сфер, але ў нашым грэшным свеце, дзе не бачна райскіх сфер, безназоўныя цяпер. Шоргат, шолахі і рухі, і душа ў палоне скрухі сочыць цені у трымценні фіалетавых партьер. І кажу, пакуль у змозе, паўтараючы ў трывозе, гэта проста на парозе. Нейкі позні візітэр проста грукаецца ў дзверы і чакае. Візітэр, так, душа моя, павер. І пагнаўшы прэч апаску, па гасцінным абавязку я прамовіў, калі ласка, выбачайце мне, о сэр, або лэдзі, я не бога, стуку не пачуў слабога, адчыніў, а там нікога
Нібы змрок усё пажэр, дзверы адчыніў, нікога, нібы змрок усё пажэр, змрок, што на душы цяпер. Я глядзеў у твар цямрэчы і бачыў там такія рэчы, нібы просячы сустрэчы ў найгарчэйшае з хімер. Ды ні гуку і ні зыку, быццам Бог забраў музыку, кінуўшы нібы ў пазыку тры галосныя ў этэр. Рэха імені Ленора, што прамовіў я ў этэр, мне пакінуў на павер. Я вярнуўся да чытання, ды спакойным быць не ў стане. Раптам тое ж грукатанне, ды мацнейшае цяпер. Хто не можа ўгаманіцца, б'ецца проста ў аканіцу, разгадаем таямніцу і госця дзіўнага намер. Гэта вецер б'ецца ў шыбу на паўночны свой манер. Вецер снежаньскі, павер. Не паспела аканіцца, як належыць адчыніцца, увайшоў крумкач паважны бым мінулага жаўнер. Старадаўні князь пярнаты крочыў у мае пенаты, як усе арыстакраты, не пазбаўлены манер. Зграбна сеў на бюст палады, не губляючы манер, як глядач у свой партэр. Вось дзівосы у мой закутак. І на хвілю сціх мой смутак, і спытаўся я, чаму так абадраны твой каўнер? Кіпці, ворагаў пасеклі? Тых, што ўрэшце ў жаху уцеклі. Як цябе завуць у пекле, дасканалы грэнадэр? Як цябе Плутон у пекле называе грэнадэр? Адказаў крумкач. Не вер. Я застыў у захапленні ад птушынага маўлення, хай крылаты мой аратар быў далёка не Гамер. Ды не кожны дзень у госці птах заходзіць да кагосьці, хай не першай маладосці, але важны кавалер. Не заўжды на белы мармур сядзе чорны кавалер з рэдкім іменем. Не вер. Госць жа з выглядам суровым не азваўся больш ні словам, бы зрабіцца мармуровым і напраўду меў намер. У нямоте занурыўся і самоце я скарыўся, зранку, як мае сябры ўсе, знікне гэты візітэр, як усе мае надзеі, знікне гэты візітэр. Паўтарыў крумкач. Не вер. Адказаў ён так дарэчна, што прамовіў я сардэчна. Гаспадар яго бясспрэчна быў пакутнік і блюзнер. Быў іх лёс настолькі дрэнным, што ліліся скаргі трэнам і зрабіліся рэфрэнам боль і роспачы надмер. Кожны дзень гучалі ў скаргах боль і роспачы надмер. Больш не вер, не вер, не вер. Хваляванне больш не трэсла, хоць надзея не ўваскрэсла, я бліжэй пасунуў крэсла, нібы крочыў за бар'ер немагчымых супадзенняў, сеў і доўга летуценіў, што прынёс мне з царства ценяў гэты вусцішны кур'ер, што прарочыць мне злавеснай вечнай вусцішы кур'ер, прамаўляючы не вер. Толькі змучаны спачынам, скуты страхам беспрычынным, я сядзеў пад крумкачыным позіркам, што пёк і жэр, бо душа ўсё памятае. Тут раней сядзела тая, што цяпер не завітае з вышыні небесных сфер, не прысядзе, завітаўшы з вышыні небесных сфер. Тут каханая, не вер. Раптам у салодкім дыме пахі робяцца густымі, тені робяцца святымі і сыходзіць са шпалер. Я сказаў, у падарунак шле мне Господ паратунак, забыцця гаючы трунак, мне, што звыш усякіх мер пра небесную Ленору памятае дацяпер. Адказаў крумкач, не вер. Будь ты д'яблам ці прарокам, ці з'явіўся ненарокам, ды катуеш сэрца змрокам быццам тысячы секер, ці ў тваёй крумкач уладзе загаіць душы бязладдзя, ці мне лекі ў галадзе дасць твой сябра Люцыфер, ці бальзам у галадзе дасць мне чорны Люцыфер. Адказаў крумкач, не вер. Будь ты д'яблам ці прарокам, ці з'явіўся ненарокам, дзеля Бога на высокім троне тагасветных сфер, адкажы душы ў спагадзе, ці сустрэне ў райскім садзе тую, у чыім паглядзе толькі неба.
не блюзнер, ці сустрэнемся з Ленорай, дзеля неба не блюзнер, адказаў Крумкач. Не вер. Праз цябе гаворыць бездань, значыць згінуць і табе здань, прэч у цемру да пачвараў, вурдалакаў і мігер. Хай не плямяць твае пёры вечнай памяці Леноры, згінь туды, дзе змрок і зморы і пекла вогненны ашчэр. Веру, што цябе чакае пекла вогненны ашчэр, адказаў Крумкач. Не вер. Так, трываю страх і вусціш, я ля мармуру, на бюсце ж госць, якога не адпусціш, бо ўладарыць ён цяпер, беручы душу ў аблогу, кінуў тень на ўсю падлогу і не збавіцца ад злога теню гібельных хімер. І душа з палону злога, з віру гібельных хімер. Больш не вернецца, не вер. Верш зрабіўся ці не найславуцейшым у 19 стагоддзі творам ангельскай мовы, а можа і адной з творчых вяршыняў ангельскай мовы наогул, а таму не выпадкова, што выклікаў лавіну перайманняў і нават пародыяў. Пародыяў, дзе творцы імкнуцца разбурыць гатычную змрочную магію, так бы мовіць, перакруціць і перацягнуць гісторыю на тэрыторыю камічнага. У якасці бонуса да сённяшніх чытанняў адну такую пародыю, таленавіта перакладзеную з ангельскай на беларускую, Кацярынай Маціеўскай, і прапаную вашай увазе. Тэкст з'явіўся ананімна ў 1945 годзе, але аўтар і да сёння застаўся невядомым. Канец Крумкача. Напісана катом Эдгара По. Неяк змрочным часам ночы млява я расплюшчыў вочы, хтось гаспадару прарочыў, ці то трэмар, ці то мор. По ад жаху ледзь не плакаў, ці то граку нешта вякаў, ці то з Крумкачом балакаў. Невермор ды невермор. З Крумкачом? Мільгнула думка, і тут жа вочы я прадзёр. Слаўны будзе сёння жор. І папоўз я па падлозе у паляўнічай асцярозе, прамінуўшы па дарозе поўны хламу калідор, покуль Крук спяваў балады на патыліцы палады, да яго нячутна ззаду чорны кот падпоўз, замёр. Ну, чакай, я думаў, змрочны злосны дух начных пячор. Зараз будзе невермор. А тым часам Крук пануры, сеўшы слупам на скульптуры, бы спраўляючы хаўтуры, свой кудахтаў прыгавор, По дурную тую птушку ўсё распытваў пра мянушку, ну а ваш пакорны служка на відзежу даўніх пор скокнуў, разадраў і злопаў. Ах, бясслаўны невермор, танчы, По, Крумкач памёр. Коцік! Крыкнуў По, я розум ледзь не страціў, а цвярозым не паверыў бы пагрозам. І захроп між смецця гор. Паглядзеў я на паладу, Эдгар будзе клікаць гадам, а магчыма будзе рады. Ты ж Афіна, не Ленор. Ну і гахнуў аб падлогу гнюсны бюст. Бывай, дэкор, тут і казцы. Невермор. На гэтым камічным паскрыптуме да трагічнай гісторыі я б і супыніўся, каб не адно але. Мабыць, варта сказаць некалькі словаў не толькі пра тое, пра што паэт нам сумленна расказаў у сваім эсэ «Філасофія кампазіцыі», а можа быць і пра тое, чаго ён не дагаварыў. Глядзіце, як важна паэту паказаць, што ўсё пад кантролем, што нідзе на ніводным этапе стварэння не было ніякай падказкі звыш, ніякай выпадковасці, што чалавечы розум канкрэтнага аўтара Эдгара По разгадаў усе задачкі самастойна, што я, чалавек, тут паўнапраўны гаспадар на сваёй творчай тэрыторыі. Занадта аргументавана, каб быць праўдай. Ці не пагодзіцеся? Ці не служыць уся гэтая аргументацыя і аўтакаментар самасупакаенню, бо ў занадта ж трывожнай сферы паэта занесла. Жыццё і
смерть, неразгаданные загадки ейной таямницы, посмяротный лёс человека, у які хочется хотя б адным вокам зазірнуць, што чакае нас пасля з таго боку. Мы ведаем, колькі разоў у гісторыі паэты неасцярожна напрарочылі сабе сумныя фіналы. І нават не істотна, што тут першасная курыца ці яйка. Спачатку прароцтва, а потым тое, як яно спаўняецца, альбо можа быць паэты, творцы, фармулюючы, тым самым праграмуюць свой лёс і самі ёсць аўтарамі гэтага трагічнага фіналу. Так ці інакш, праз 5 гадоў сам Эдгар По гіне пры вельмі таямнічых абставінах, ездзячы па Амерыцы, трыумфальна чытаючы лекцыі. Ён атрымлівае ганарар у Рычмандзе і сядае на параход да Балтімора, маючы рэчы, ганарар, пэўныя планы, а потым ягоныя сляды губляюцца. І праз некалькі дзён яго знаходзяць у Балтымары ўжо абабраным, у непрытомным стане, у падранай адзежы з нейкага чужога плеча. Спробы медыкаў вернуць яго да жыцця будуць марнымі, праз пару дзён ён памрэ. Але звязаныя з ім таямнічыя гісторыі на гэтым не скончыліся. У 20 стагоддзі у Балтымары у Эдгара По знойдзецца невядомы прыхільнік, які кожны раз у гадавіну яго смерці цягам доўгіх дзесяцігоддзяў ці адзін гэта і той жа чалавек, ці гэта некалькі пераемнікаў будзе прыходзіць на магілу, будзе прыносіць туды пляшку каньяку і 3 ружы. Спробы разгадаць асобу будуць марнымі. Яшчэ адзін працяг гісторыі ў 20 стагоддзі праз 80 гадоў у 1925 іншы паэт, здавалася б, зусім інакшы у сваёй паэтыцы, спрабуе гуляць у тыя ж гульні згодна з правіламі Эдгара По. Уладзімір Маяковскі піша верш на смерць свайго галоўнага канкурэнта Сергея Есеніна, а на палях верша даследаванне, як рабіць вершы. Тая самая спроба рацыяналізаваць іррацыянальнае. Зрабіць так, каб мінімалізаваць натхненне і ввогуле удзел таямніцы. Зноўку унушыць сабе самому: я гаспадар у гэтай гульні. Тут не таямнічае валоданне смерці, тут усё пад кантролем. Гэта я складаю словы, гэта я знаходжу рыфмы, гэта я працую над кожным радком, але вынік з'яўляецца, а праз 5 гадоў паэт робіць тое самае, што ён жорстка высмеял і высцебал у вершы пра смерць Есеніна. Толькі выбірае не петлю зашмаргу у англітэры, а пісталет і кулю. Мабыць, усё-ткі небяспечныя выправы на тэрыторыю іррацыянальнага і какетства з такой стыхіяй, як смерць. З іншага боку, гэтая гісторыя не мае канца. Творцы заўсёды будуць самарэфлексаваць, шукаць адказаў на пытанні, як гэтыя цуды у мяне, у нас выходзяць. Да чаго гэта можа мяне, нас даводзіць і чым гэта можа быць небяспечна? На шчасце, і ў часы штучнага інтэлекту чалавеку яшчэ застаецца тэрыторыя неразгаданых таямніцаў у творчасці. Сведчанне чаму і бязмежная сусветная літаратура і яе беларускія пераклады. Будзьма чытаць і адкрываць для сябе новыя тэксты, а таксама перачытваць, здавалася б, знаёмае, за якім могуць адкрывацца новыя невядомыя нам глыбіні. Не стамляюся паўтараць, у часы вайны з культурай мы з вами, шаноўныя сябры, і ёсць інстанцыямі незалежнай беларускай культуры. Таму, калі вы ў бяспецы, калі ласка, стаўце свае падабайкі, дзяліцеся гэтым відэо з сябрамі-аднадумцамі, але і незалежна ад таго, дзе мы сёння ў свеце перабываем, чытаем, множым прастору беларускага слова. Дзякуй пісьменнікам і перакладчыкам, і жыве Беларусь!